Дзень добрый, панове! Ішоў я ішоў і дайшоў да мястэчка Смаляны, што знаходзіцца ў Аршанскім раёне Віцебскай вобласці. Расказваюць, што калісьці вось тут раслі высокія сосны. Пад соснамі стаялі вялізныя катлы, а вакол катлоў бегалі чорнатварыя людзі. Не, панове, гэта было не афрыканскае племя. Гэта былі мясцовыя жыхары смалакуры. Так, якія з сасновага асмолу гналі смалу і шкіпідар і прадавалі рыбакам, якія смалілі свае чаўны, лодкі, караблі, параходы, ну і так далей. Адсюль, відаць, і назова Смаляны. Толькі раней гэта не былі ВГ Смаляны, а просто мястэчка Смаляны. Ну што, паглядзім, што тут цікавага. У пісьмовых крыніцах Смаляны ўпершыню згадваецца ў 15 стагоддзі як уласнасць князя Бельскага. Аднак людзі тут пасяліліся на шмат гадоў раней, яшчэ аж у 11 стагоддзі. Праўда, тады гэтае месца называлася не Смаляны, а Одраск. І Одраск стаў знакаміты тым, што яго жыхары 7 дзён і 7 начэй утрымлівалі асаду войска Уладзіміра Манамаха. І так яго разлавалі сваёю упартасцю, што той, калі захапіў Одраск, то загадаў спаліць яго ушчэнт. Мясцовыя жыхары мелі аптымістычны погляд на жыццё. І таму доўга не гаравалі, і ў хуткім часе на месцы папялішча зноў паўсталі гмахі дамоў. А дзякуючы мясцоваму бізнесу, смалакурням, вёска стала хутка вельмі папулярнай. І кажуць, што гетман Канстанцін Астрожскі, той самы Астрожскі, які пад Воршай разбіў вялізнае маскоўскае войска, раз-пораз завітваў у Смаляны. Расказваюць, што па некаторых чутках гетман Астрожскі быў заядлым рыбаком. Бывае, ўстане на досвітку, возьме з сабою вуды, сядзе ў човен, выедзе на сярэдзіну рэчкі Дзярноўка і вудзіць, ловіць карасёў. І вось калі якая-небудзь рыба там, рыбапіла альбо рыбамеч, Бог знае якімі таемнымі шляхамі, патрапіўшы ў рэчку Дзярноўка, праб'е яму човен, то ён хуценька бег у мясцовую службу выратавання да смалакураў. І ты яму гарачаю смалою залівалі чарговую дзірку ў чоўне. Прабачце. Гетману Астрожскаму
настолькі спадабаліся смаляны, што калі Жыгімонт стары ў яго запытаўся: «Слухай, Кастусь, дружа, ну чым я магу цябе аддзячыць за твае паслугі перад айчынай? Што табе падараваць?» Астрожскі, не задумываючыся, адказаў: «Смаляны!» І Жыгімонт яму падараваў смаляны разам з усімі дамамі, з усімі лавамі, з соснамі і з усёю смалою, што была ў гэтых соснах. Константин Астрожскі пакінуў смаляны свайму сыну. А той, каб пакінуў смаляны свайму сыну, доўга і ўпарта шукаў свайго нашчадка ў капусце. Але так і не знайшоў. І смаляны зноў перайшлі да Жыгімонта старога. Любіў прыязджаць у смаляны кароль Жыгімонт стары. А больш за ўсё любіла сюды заязджаць яго жонка, прыгажуня Бона Сфорца. Прыгажосць, ведаеце, да прыгажосці не. Историчная доведка. Информация дорогому. Бона Сфорца. Итальянка из семейства Медичи. Королева польская и великая княгиня Литовская. Другая жонка короля Польши и великого князя Великого княжества Литовского Жыгімонта I. Старого. Мать Жыгімонта II Августа. Подчас своего шлюба с Жыгімонтом Старым значно повеличила земельную властность династии Ягеллоновичев. Обороняла державные земли от незаконного присвоения их феодалами. Содействовала освоению новых городов. По чутках имела дочинение до смерти своей невестки Барбары Радзівіл. Католичка. Праз 8 годов после смерти мужа з'ехала ў Италию. Вывезла с собой шмат каштовностей. Удалая финансистка, пригожуня, добрая жонка, чудовная мать. Добрая душа Жыгімонт стары падараваў смаляны Андрею Курбскаму. Якраз калі той вельмі моцна пасварыўся з Іванам Грозным, ну а па-нашаму з Янкам Жахлівым, і ўцёк у Вялікае княства Літоўскае. Але Андрей Курбскі неча пачаў адмаўляцца ад смалян, аргументуючы гэта тым, што, маўляў, смаляны вельмі блізка находзяцца да Расеі. Янка Жахлівы ў любы момант можа прыслаць да мяне наёмных забойцаў па маю душу. А ў гэты час пры размове прысутнічаў свіслацкі староста Васіль Сангушка. Знаешь, Васіль Сангушка і кажа: «Слухай, Андруша, а давай мы с тобой поменяемся. Я тебе дам ковель, что на Украине, ну, а ты мне даси там, смаляны, абальцы, горвань». Ну, Курбскі на яго паглядзеў, пачухаў патыліцу, кажа: «Вельмі гэта ты ведаеш, Вася, несумленны падзел. Ты што, хочаш я, каб табе аддаў 3 за одно?» Але Васіль Сангушка быў на той Сангушка, каб свайго не упусціць. І ўсё ж такі ён свайго дабіўся. Урэшце рэшт яны стукнулі па руках. Андрей Курбскі паехаў у Ковель, а Сангушкі засталіся тут, у Смалянах.
сангушкі аселі ў смалянах надоўга, аж на 300 гадоў. Але вось сусветную знакамітасць смаляны набылі ў 17 толькі стагоддзі пры віцебскім ваяводзе Самуэлу Сангушку. Самуэл, выпускнік Баварскага універсітэта, доўга думаў, як гэта сюды заманіць розных замежных паслоў. І не толькі заманіць, а здзівіць іх тут і шакіраваць. І прыдумаў. Ён вырашыў у смалянах пабудаваць 8-мы цуд свету. І так, у 1620 годзе сюды з'ехаліся лепшыя беларускія муляры, а праз 6 год на ўскрайку мястэчка паўстаў замак. Гэта быў сапраўдны цуд. Звонку ён нагадваў мірскі замак, але быў удвая большы. Вялікі арыгінал Сангушка прыняў вельмі смелае рашэнне на тыя часы. Ён пафарбаваў замак у белы колер. Ну, колер з часам змыўся, а вось адна з вежаў замка засталася. Замак у мястэчку Мір называется Мірскі замак. Замак у Лідзе называется Лідскі. Замак у Наваградку называется Наваградскі. Замак у Смалянах? Не. Вялікі арыгінал Самуіл Сангушка быў арыгіналам не толькі у каларыстыцы, але яшчэ ён быў арыгіналам у назовах. Ён яго назваў не проста Смалянскі замак, а назваў яго Белы Ковель. Відаць, у напамін аб тым украінскім гарадку Ковелі, які яны памянялі на мястэчка Смаляны. Can you feel a little love? Калі Самуэл Сангушка выкарыстоўваў белы ковель для прыняцця замежных паслоў, то яго нашчадак Павел Караль Сангушка зрабіў тут ваенны фарпост. І падчас паўночнай вайны ён упусціў сюды шведскіх салдат, чым вельмі раз'юшыў Пятра I. Пётр I загадаў: «Узяць замак!» Яго салдаты выканалі і перавыканалі план. Яны ўзялі замак і нават захапілі ў палон ад'ютанта Карла XII. Але доўга ўтрымліваць замак расійскім салдатам не ўдалося. І Пётр I тады выдаў загад узарваць замак. Так бы мовіць, і сам не гам, і другому не дам. Дарэчы, недзе ў той час быў узорваны і Сафійскі сабор у Полацку. З яго расейцы ператварылі ў парахавы склад. Вось Сафійскаму сабору пашанцавала, яго адрэстаўрыравалі. А вось Беламу ковелю не пашанцавала, хаця і Сангушкі прыкладалі сюды вельмі шмат намаганняў. Так з тых часоў у замку ніхто і не жыве. Мясцовыя жыхары мне расказалі, што тут у ваконных праёмах па вечарах з'яўляецца прывід. Кажуць, што гэта каралева, італьянка, прыгажуня Бона Сфорц. Калі яна прыязджала сюды ў Смаляны разам са сваім мужам Жыгімонтам Старым, то тут яна зацікавілася хлопцам маладым, простым, звычайным, вясковым,
хлопчуком. Ну і а так як яна не ведала беларускай мовы, а гэты хлапец італьянскай, то так яны паразумецца і не змаглі. І вось тых часоў яна з'яўляецца прывідам у гэтых вокнах, каб хоць адзін разок позіркам убачыць гэтага простага вясковага хлопца. У 1678 годзе смалянам быў нададзены статут мястэчка. А яшчэ праз 2 гады у Смалянах вось тут на галоўнай гандлёвай плошчы паўстаў дамініканскі манастыр і касцёл Святой Марыі. Фундатарамі яго з'яўляліся Геранім Сангушка і яго жонка Канстанцыя. Мясцовыя жыхары мне распавялі, што вось тут у касцёле, пасяред касцёла ёсць падземны ход, які вядзе аж да белага ковеля. Праўда, лезці туды я не рашыўся, таму што апошні рамонт і рэстаўрацыя гэтага касцёла адбываліся аж у 1890 годзе. А вось што пра гэтыя таямнічыя сакрэтныя хады распавёў мясцовы жыхар. Дарэчы, філолаг, даследчык даўніны Віктор Олегович Мяжевіч. Яшчэ ў дзяцінстве моя бабуля Ліза расказвала пра падземныя хады, якія існавалі ад замка Белы Ковель да дамініканскага касцёла і ад касцёла да Аляксеевскай царквы. Гавораць, што каралева Бона Сфорца магла ехаць па гэтых падземных хадах на тройцы коней. Вучні гады 3 таму знайшлі ў гэтым падземным ходзе медальён. Хутчэй за ўсё, што ён належаў фундатарам, на сродкі якіх будаваўся гэты касцёл. І таму яны тут былі пахаваныя. У 30-е гады былога стагоддзя манастыр дамініканцаў, касцёл Святой Марыі былі зачыненыя. Іх памяшканні доўга служылі на карысць мясцовага калгаса. У іх памяшканнях былі майстэрні і гаражы, аб чым і сведчыць вось гэты надпіс. Відаць, няма ў Смалянах гістарычнага будынка, дзе б не быў пакладзены сангушкамі хоць адзін маленькі каменьчык. І вось гэтая Свята-Преабражэнская царква не выключэнне. Яна была пабудаваная ў 1790 годзе адным з нашчадкаў гэтага славутага роду. Новое сердце взорвется над нами, новая жизнь позовет за собой. И освещенный седыми богами я, как на праздник, пойду за тобой. Новое сердце взорвется над вами, новая жизнь позовет за собой. Освещенный седыми богами я, как на праздник, пойду.
царква складаецца як бы з двух частак. Ніжняя частка – гэта царква праведнай Ганны, а верхняя – Спаса-Преображенская. Ніжняя частка мураваная, а верхняя пабудаваная з дрэва. Дарэчы, яна зроблена, відаць, з тых самых сосен, з якіх мясцовыя смалакуры варілі смалу. Пад самым купалам роспіс, які захаваўся яшчэ з часоў сангушак. Гэта 12 апосталаў. На пачатку 19 стагоддзя уладарамі смалян сталі карэнныя уражэнцы Расеі бацька і сын Сямёнавы. Але мясцовыя жыхары ніяк не маглі забыць сваіх былых уладароў. Казалі, вось пры сангушках неякі зямля лепш радзіла, і каровы больш малака давалі. І вось гэтыя ўсе размовы тайнаму саветніку Алексею Сямёнаву былі як костка ў горле. І ён вырашыў знішчыць усё ў смалянах, што б нагадвала аб сангушках. І пачаў, вядома, правільна, з белага ковеля. Ён даў аб'яву, што замак прадаецца на цэглу. Палову цэглы распрадаў, а з іншай цэглы пабудаваў царкву, якую назваў у гонар свайго анёла-ахоўніка Алексеевскай. Побач з царквою Сямёнаў пабудаваў радавы склеп. У 30-е гады і царква, і склеп былі разрабаваныя, а ў гэтых памяшканнях зрабілі калгасныя склады. Ці ведаў Сямёнаў, руйнуючы белы ковель, што яго радавы склеп напаткае тая ж доля? Але не ўсе ўладары смалян былі такімі недальнавіднымі, як Сямёнаў. Наступны ўладар смалян быў інжынер Цітоў. Гэта быў вельмі адукаваны чалавек. Першае, што ён зрабіў, прыбыўшы ў смаляны, ён выдаў загад аб прыпыненні распрадажы цэглы з астаткаў замка. А сам на свае ўласныя грошы адрэстаўраваў галоўную вежу белага ковеля. Пры Цітове у смалянах быў створаны сядзібна-паркавы ансамбль. Побач са сваім двухпавярховым домам Цітоў насадзіў парк. У ім выкапаў штучныя сажалкі, куды запусціў простых, звычайных беларускіх карпаў. А яшчэ кажуць, што ён вельмі любіў розныя экзатычныя жывёлы. Але жывёлы ў нашым беларускім халодным клімаце гэты не прыжыліся, але прыжыліся вось такія драўляныя. У нашых суседзяў прыбалтаў існуе адна такая цікавая легенда. Быццам бы дзінтарс, янтар, бурштын.
Гэта слёзы адной літоўскай князёўны, якія капалі ў мора і ператвараліся ў гэты каштоўны камень. Але па-навуковаму, гэта звычайная застыўшая смала. А смалы на смаляншчыне вельмі шмат. І хто ведае, магчыма, недзе вось тут ёсць цэлыя залежы бурштыну. Вось і я знайшоў адзін каменьчык. Да пабачэння!